Слухай, дзіцятка, слухай. Здарылася гэта у той старажытны час, калі Бог толькі стварыў зямлю, і чалавека на ёй яшчэ не было. А дзе ж ён быў тады, баба? У космасе? Не было, дзіцятка маё, яго і ў космасе, таму што і космаса таго яшчэ не мелася. А зямля ўжо была? А зямля ўжо была. І без чалавека? Без чалавека. Ой, не трэба было таго чалавека. Няма і не трэба. Як гэта зямля без чалавека? Гэта ўжо не зямля. Так не можна, таму што так немагчыма. Я ж вось ёсць. Ты скажы, я ёсціка, ёсціка і заўсёды буду. Ёсціка, дзіцятка, ёсціка. І будзеш на радасці на гора заўсёды. Я увогуле лічу, што это край паэтаў, колькі людзей мастацтва адсюль выйшла. І быў час, калі на Беларусі, калі нашы далекія продкі маглі гаварыць з лесам, з дрэвам, з травой, маглі гаварыць з небам. Не толькі гэтыя балоты былі ў нас. У нас была прага нейкіх ведаў, зліцця з тым жыццём, што было вакол нас. І з цягам часу мы проста пачалі это забываць. Мы пачалі забываць тую містыку, а это інакш сёння як містыкай не завецца, зліццё з прыродай. Эта містычнасць ад нас адходзіць. Я думаю, это самае страшнае, што адбываецца сёння з чалавекам. Таму што чалавек не толькі неўважлівы стаў да прыроды, ён стаў неўважлівы да тых знакаў, якія дае яму прырода. Прырода, вот это наше сённяшняе жыццё, кожны дзень пасылае нам знакі. Нам пасылае некія знакі неба, нам пасылае знакі трава, нам пасылае знакі вада, нам дрэва пасылае знакі. І мы сталі глухнуць, мы забываемся на сваю прыроду, мы забываемся глядзець сабе пад ногі. Занёсся ўвогуле, занёсся, далёка занёсся чалавек і пачаў жыць глобальна. А ўсё ж сапраўднае жыццё это тут, перад намі, это ў вадзе, на зямлі. Это тое, што кружыць вакол нас. Ад самага нараджэння за намі ідзе нешта містычнае. У дзяцінстве неяк на это не звяртаеш увагі. У дзяцінстве проста жывеш. Ідзеш, это толькі з цягам часу пачынаеш уже пад сталасць разумець, што ўсё было не выпадкова, што жыццё складваецца так, выпадак адыгрывае нейкую ролю ў жыцці чалавека, але ён падрыхтаваны недзе лёсам, наканаванасцю, тым, што закладзена, і это уже залежыць ад цябе, выкарыстаеш яго ці не. Я за сваім лёсам, за вот этими знакамі я ішоў вельмі цяжка, не разумеючы іх. Маці, гібель маці. Мы ляжалі з сястрой на печы. Ішоў бой. Мы енчылі з сястрой, каб маці нас перанесла на палацях. А яна ляжала на палацях. Яна нас зняла з печы, перанесла на палаце, і толькі мы леглі на гэтыя палаці, вот адразу ж снарад у лушняк, у печ мать забіла і знесла з печы на нас, на жывых, заліло яе кроўю. Хвілінка, одна хвілінка, каб это заставаліся на печы мы, там бы леглі мы. І вот это аберажэнне і знак нябёс, і гэтыя знакі суправаджалі мяне і тады, калі я ішоў за людзьмі ў канцэнтрацыйны азарыцкі лагер, таму што не было куды ісці. І зноў жа знакава я выйшаў з того лагеру. Нехта пераказаў бабе, калі ўжо вызвалілі это Азарычы, канцэнтрацыйны лагер, нехта пераказаў бабе, што твой унук там. А бабе ўжо было пад 90. Яна прыбегла туды, ісці я не мог, на плечы. Ад Азарыцка, это канцлагера, там 5, 6, 4, не ведаю, помню, колькі кіламетраў. І яна мяне панесла, панесла на плечах. А каб хутчэй было ўзаранае поле, яна напрамкі пашла праз это поле. І потым яна ўжо мне рассказывала: «Нясу я, — говорит, — цябе, а на другім баку поля скача дзед там, лютуе, шалея, кіёчкам нейкім махае, крычыць нешта, лямантуе. Ну, я, — говорит, — несу цябе по полю». Прайшла праз это поле, дзед, говорит, як аперазаў кійком тым, ёй, старой этой, на мяне паказвае: «Наверное, — говорит, — жыць некаму трэба, это хлопчык. Ты ж прайшла праз міннае поле. Мо, дзякуючы яму, ты і ўратавалася». А далей што было? Калі Бог толькі стварыў зямлю, а чалавека на ёй яшчэ не было. Не было на зямлі і зла, і толькі белыя-белыя птушкі. Сярод белага Божага свету буслы. Птушкі нарадзілі песню і ветрык. І так усюды, на ўсёй зямлі было хораша, пакуль не пачаліся паміж птушкамі сваркі. Дайшло да таго, што пачалі песню дзяліць, сапсавалі песню. Адно толькі і маглі галасіць і клікатаць. Толькі ў першага бусла, як у больш дужага, захаваўся яшчэ крыху голас, але чарада прагнала яго, а сама пайшла на крыллях паўздагон за сонцу. Спадзяваліся птушкі, што на краі зямлі дасягнуць яго і здабудуць песню і голас. Пачалося, як это не дзіўна, ўсё з кніжак. Я не ведаю, як я іх лез, но у мяне слова столькі значыла. Як прачытаў я это першае слово ў кніжках, уже адарвацца от этого слова я не мог. А далей пошло это все больш сур'ёзна і сур'ёзна. Дачытаўся я да Янкова Маўрова, это Амока, да нейкіх кніжак, дзе цуды, дзівы. Ну і мяне пацягнула в это вялікі свет. Ну і вот я вырашыў зведаць недзе свет ад Васко да Гама, Экумены, землі Саннікова. Пайшоў у гэты свет як у капеечку. Пайшоў у беспрытульніцтва. Ну, усе беглі ў той час там, дзе цёпла, там, дзе ляжаш на бераг мора, ну, і на пуза табе ананас ці банан, пажаваў яго, і ўсё, і жыві сабе. А я пабег у халадэшу. Я пабег на Аляску. Вычытаў зноў жа, што Аляску цар здаў у аренду на 90 год. Вот так я вычытаў. Ну, я заканчивался тэрмін аренды. Я про себя подумал: ну что, надыдзе час, американцы отдадут эту Аляску, придут наши, а я уже там. Добрый день вам, я уже тут свой, освоиваю Аляску, Беларусь. И зноў жа вот эта знакавасць, знакавасць нейкая беларуская. Так магло стацца, што я застаўся у Расіі. На мяне ўжо прыйшло размеркаванне ў нейкі дзіцячы дом пад Калугай. Тады я беспрытульнічаў, быў у сухініцкім дзетпрыёмніку. Прыйшло, што ў дзетдом размяркоўваюць некуды пад Калугай. Але адразу ж за гэтым пастанова накіроўваць толькі ў свае рэспублікі. І так я вярнуўся сюды, вярнуўся да той рэчкі, якую шукаў. Вярнуўся да таго дубняку, да таго лесу, да таго, з чым увесь той час жыў. Это была самая шчаслівая пара жыцця каля ракі. Рыбалка, грыбы. І там я ўпершыню убачыў, адчуў вот это небо над сабой. Адзін. пры беразе рэчкі. Рэчка бежыць, пясок белы, неба чыстае, аднекуль выскачыў зайчык, наткнуўся на мяне, заенчыў, пабег. І я адзін перад белым светам. І іду і думаю, Боже, Господи, ну не так, конечно, Бога тады мы не вспоминали. Неужели это мое, неужели это тут, неужели у меня такая речка, такое небо, такое счастливое детдомовское жыццё. Вось это подворак наша былога детдомовского колгаса. Вот тут мы хаваліся, гуляли, вырошчвалі свиней, телят, мели коней, мели своих ворон, которых учили говорить. Вот так вот и жили. Але ж была бедность, не было столовки у нас увесь час. Где-то ютилася, бог ведает, где столовка. И директор дзіцячага дома аднойчы разбудил нас уже сярод ночи, поднялись большие хлопцы, амаль усе детдомовцы, и пошли на речку, гоняли плыты. Плыты стояли при березе. И мы на эти плыты пачалі развязывать и тягать бервенни. Тягать это ж дубы, каб пабудаваць вось эту столовку. Тихо, подожди. Быстрее, бежай. А ну, стой куда? Фома! О! Фома! А? Держи! Кто? Грабят! Стой! Стой, говорю! Это же дети! Гад! Ты что ж не мог мужиков найти воровать? Детдомовцы это! Значит, трижды гад! Да не мне доски! И детдому! Детдому! Перемерзнут дети, помрут! Крыша течет, все прогнило! Не выжить им! Ну че орешь-то? Не глухой! Да погоди ты, Фома. Разберемся. Это была некая мара мець яблыка, мець свой сад. Асабліва яна была у детдомаўцаў сірат военной пары, таму што перад гэтым сады на Беларусі высекалі. На іх такі падатак далі, што сяляне пачалі высекаць сады. І нам увесь час хацелася яблык вот тут. А іх амаль нідзе не было. Сарока, дырэктар дзіцячага дома, ён быў былы франтавік і гаспадарчы мужик. Ён разумеў, што трэба натуральная нейкая гаспадарка. Мець не толькі коней, валоў, мець сваю зямлю, садзіць бульбу і гэтым прывучаць детдомаўцаў да працы, выхоўваць з іх гаспадароў. Вот такім выхаванчым момантам быў вот этот вот сад, про які мы ўсе думалі, але не думалі, што это магчыма, што это магчыма пасадзіць сад. Скоро привезут саженцы, и мы с вами посадим сад. Вырастут деревья, и нас отблагодарят яблоками. Сделай добро, добро получишь. Простая истина. А пронести ее через жизнь нелегко. Много будет вокруг всякой муры. Но вы все, пожалуйста, помните свой сад. Закончыў 8 класаў, павінен ісці ўжо ў 9 быў, ну і десятигодку, і мне гаварылі, закончыш, выцягнем цябе на медаль, пойдзеш без экзаменаў у інстытут. А я прачытаў Гарбатова «Донбас». Прачытаў Гарбатова «Донбас», «Шахцёры». І тут прыехаў наборшчык з Кузбасу, набіраў на шахты, кончылись там уже свае працоўныя рэсурсы і пацяглі дзеддомаўцаў. Дзеддомаўцаў тады накіроўвалі ў той час эшелонамі. Везлі сірат з Беларусі на кузбасаўскую гэтыя шахты, на кузбасаўскую металургію. І я яшчэ так незнарок падбіў 10-15 хлопцаў са свайго дзеддома і паехаў. Паехаў в Кузбас, Кемерово. Там пачалося вот это уже моя журналистская работа и писание. Слухай, дзіцятка, слухай далей. Ішоў бусел па белым полі, шукаў смерць, а сустрэў цёмны лес. Пастаяў, падумаў, горш жа няма, калі чарада кроў твая кідае і выракаецца цябе. І лёгкаю ступой увайшоў у цёмны лес і схаваўся там. Але сумаваў наш бусел у лесе. Паляцеў ён аднойчы дарога чыстага поля, дзе нарадзіўся і вырас, здабыў крылле і песню, а насустрач яму ляцела родная, белая чарада буслоў, безгалосая чарада. У чужаіне, як вядома, голасу не здабудзеш. Хутчэй, што меў, згубіш. І, пэўна, ні адзін бусел згубіўся. Цягнула ўвесь час, цягнула ў Беларусь. Вот першыя свае ўжо нармальныя крокі ў літаратуры, недзе, ну, это высока сказано, крокі, а спробы пера сапраўдныя такія былі на беларускай мове. Это «Суд у слабадзе» ці «Судны дзень» я пачынаў на мове, напісаў старонак 20, адчуў, што не цягну, адрыв ад мовы вялізны. Але я адчуў, што калі я не паеду ў Беларусь вот в этом годзе, то я уже ніколі больш у Беларусь жыхаром, беларусам не траплю. Это жыццё, это Сібіршчына мяне засмокча і пакіне тут канчаткова. В 71 годзе мы падаліся сюды. Вот я лічу, што наше жыццё мае ўсё ж нейкі містычны, падсвядомы нам адценак, нейка тое, што не зусім нам вядома. І ідзе па нейкім дзіўным крузе. Сидзелі ў школе, сидзець было вельмі сумна. Якія урокі? Мы ўжо дарослыя, нам у лес трэба, нас на рэчку там рыбу лавіць трэба, пабегаць, падурець. І тут раптам крик: «Пожар, пожар, гарыць, гарыць!» Ну, як сидзелі, хто каля вакна, то і ў акно, хто каля дзвярэй, то і ў дзверы. Побегли, горела. Вот такая же весна была, сухая-сухая. Загорелась хатка. Ну, а детдомовцы это пожменцы, по ведерцах, кто с корцом, кто с пляшечкой эту воду тягали, песком засыпали. И мы выратовали хатку. Калі я приехал с Кузбасу, перабраўся на радзіму, недзе праз 15-16 гадоў, што я зрабіў? Я купіў эту хатку, перарабіў і пачаў ёй жыць і пісаць. Там шмат чаго напісана, і неруш там напісаны, і выратую памілуй чорны бусел, цвіце на Палессе грушка. Всё это было зроблена у той хатцы, якую мы выратавалі. І вот этая хата, яна бачыла, сустракала Васіля Владимировича Быкова, Ніла Семёновича Гілевіча, Алеся Адамовича, Александра Михайловича Адамовича, Лазара Лазаровича Лазарова, Кудравец, Жук жылі тут. Это была сапраўды пісьменніцкая, добрая, вельмі лагодная, вельмі цёплая хата. У мяне амаль усе дрэвы, прывітыя мной, выкапаныя ў лесе. Я па восені яшчэ хожу, Подбираю игрушки и яблони. И прививаю, потом прививаю. Одно только не поднимается. Рука образать. Вот не могу по-живому уродовать древо, резать. Хотя говорят, что не треба шкодовать, треба резать. Она будет родить ей только на користь. Але хто ведае, хто и кому на користь. Бачите, яка корава, кольки голля. Як говорят, лишняя голля. Не так ты садом справляешься. Нема у тебя саду. Я пишу не для кого-нибудь, я пишу просто для себя, для того, что мне это цікава. І калі уже меркаваць іншым, калі цікава мне, то, пэўна, некаму можа яшчэ будзе цікава. Я всю жизнь пишу и перапісываю, кажу нанова сваё жыццё, сваю прыроду, тыя знакі, па якіх я іду. І ў творчасці ад кніжкі да кніжкі я іду ад таго, што мне ці прычулася, ці прыбачылася, на тое, што звярнуў увагу, тое, што заставіла мяне збіцца з нагі, прыслухацца, пачуць той жа шолах ліста, гаворку травы, голас з неба. Вот і я так, я кажу, ішоў так без усякага абагаўлення прыроды. Тут просто разуменне таго, што без этого сёння жыць чалавеку немагчыма, асабліва таму чалавеку, які піша. Недзе на дзяды. Сидзеў я ў хаце, запаліў печ і раптам чую, стол стаяў каля акенца, нехта мне ў акенца дзеўбе. А я без увагі зірну, нікога няма. Другі раз дзеўбе, трэці. Выхожу, гляжу, сядзіць на этом стале коцік на дзяды, дзень памінання продкаў. Сядзіць коцік і стукае мне лапай у шыбіну. Прымі мяне. Я агледзеўся, аж за голову схапіўся. Але яшчэ большае дзіва, тут было яшчэ 6 коцікаў. 6 маленькіх коцікаў. Адкуль яны ўзялись? Чаго яны прыйшлі да мяне? І чаму ён папрасіўся ў хату? І именно на дзень памінання продкаў. Калі я даў яму есці, усе кінуліся да этой міскі і пачалі хлептаць. А это так падышоў, нюхнуў, лапай цюк, адышоў, паглядзеў на мяне, матлянуў галавой, і мне, здаецца, усміхнуўся мне. Мне заўсёды патрэбны для пісьма нейкі штуршок. Вот так з'явіўся ў тым, што я пішу, я заканчиваю, таму гавару пра это сёння, рэч заканчиваю. Пишу про кота, который смеялся. Самое дивное уже в этом было тое, сбирали клубницы жонка, унучка, ну и я ходил. И раптом чую, унучка наближается до грушки той, шипенье, сык, шкамутанье нейкае. Падыхожу, гляжу, стаіць гадзюка. Я не ведаю, як яны білись, коцік за гэтым. Яшчэ 2-3 крокі, і на яе б натрапіла унучка. Што б там было? Лічу, што это нешта неспасланае было ці то ад майго бацькі, ці ад маці і сястры. А найбольш я схільны думаць, што гэта прыйшла душа маей бабулі. Прыйшла душа маей бабулі, Прыйшла, каб нешта сказаць, паведаміць, каб праведаць свайго чалавека на гэтым свеце. Ішоў бусел па белым полі насустрач сваёй чарадзе, і была тая чарада ўся спрэс белая, а ён увесь спрэс чорны. Так родная зямля аддзячыла бусла за яго вернасць. А буслы белыя, хоць на чужбіне крыху хапілі чорнага, адмовіліся прызнаць брата свайго. І гаротнымі крыллямі і дзюбамі прагналі бусла ў цёмнае царства лесу. Там ён жыве і сёння, чакае свайго часу. Суджана яшчэ быць другому яго прышэсцю, да братоў сваіх белых. Сольюцца, знітуюцца белыя і чорныя, дзве палавінкі людской душы, і здарыцца тады вялікая радасць і вялікае дзіва, і белая святая песня абаўе зямлю. Наше жыццё падобна на жыццё падвопытнай крысы, якую падвялі да кнопкі задавальненняў, паказалі, як на яе націскаць, і яна бясконца цісне і цісне і цісне. Калі ён апомніцца, як это абудзецца? Вяртанне. Жыццё паказвае, што без вяртання немагчыма, немагчыма нават таму, што наш беларускі народ павінен знайсці свае пачаткі, свае карані і знітавацца духам, які ў ім усё ж захаваўся і сёння. Знітавацца і працягваць это жыццё на вось, ну, цудоўнейшай, на найцудоўнай зямлі. Бо зямля, якая мае столькі рэчак, столькі блакітных азёраў, столькі грыбоў, столькі дуброў, дзе так суладна могуць з чалавекам жыць вожыкі, пад хатай яго радзіць рыжыкі, дзе кот нават усміхаецца жыццю. Да этой Атлантыды мы яшчэ вернемся, і пра это пішу, як заўсёды пісаў, таму што усе мае рэчы прачыналіся са слова, з падзеі, і потым я ішоў. Ішоў за гэтым, і нешта атрымлівалася.